Кніга Йова, раздзел 10. Абцяжарвае душу маю жыццё маё. Распачну я прамову маю супраць сябе і буду гаварыць у горычы душы маёй. Скажу я Богу, не асуджай мяне, а пакажы мне, за што ты мяне так судзіш. Ці добрым табе здаецца тое, каб прыгнятаць і ганьбіць мяне, стварэнне рук тваіх, а радзі бязбожнікаў спрыяць. Ці ж і ты маеш вочы цялесныя, або як чалавек бачыць, так і ты будзеш бачыць. Ці ж твае дні, як дні чалавечыя, і гады твае, як тэрмін чалавека, што ты шукаеш несправядлівасць маю і выведваеш грахі мае, хоць ты ведаеш, што я нічога бязбожнага не зрабіў, ды няма нікога, хто б з рукі тваёй мог вырваць. Рукі твае зрабілі мяне і ўфармавалі мяне ўсяго цалкам, і так раптоўна ты губіш мяне. Успомні, прашу, што ты апрацоўвал мяне як гліну і вернеш мяне ў парахно. Ці ты не выдаў мяне як малако, ды як сыр не зляпіў мяне? У скуру і цела ты апрануў мяне, умацаваў мяне касцямі і жыламі. Абдарыў ты мяне жыццём і любою, і наведванне тваё сцерагло дух мой. Хоць хаваеш ты гэта ў сэрцы сваім, аднак ведаю я, што гэта было ў душы тваёй. Ты сочыш за мною, калі я зграшыў, і не паказваешся, каб я быў чысты ад правіннасці маёй. Гора мне, калі я буду бязбожным, але хоць бы і быў справядлівы, дык і тады не падыму галавы, накормлены пакутамі і няшчасцем. Калі б я ўзняўся ў ганарыстасці, ты схапіў бы мяне, як ільвяня, і зноў пакажашся дзівосным ува мне. Ты ставіш сведкаў сваіх супраць мяне і павялічваеш гнеў твой на мяне, і кары твае будуць ваяваць са мною. Навошта вывеў ты мяне з улоння? Няхай бы я прапаў, каб вока не бачыла мяне. Хай бы я быццам не быў, з улоння пайшоўшы ў магілу. Ці ж нешматлікасць дзён маіх не скончыцца хутка? Адпусці ж мяне, каб троху суцішылася пакута мая. Перш чым я пайду, ды не вярнуся ў зямлю цемры і засені смерці. У зямлю змроку і цемры смяротнай, дзе засень смерці і ніякага ладу, але дзе вечны жах пасяліўся.